7 лютага 2025 года Совет міністраў Беларусі ў першым чытанні адобрыў папраўкі ў закон аб правах дзіцяці, якія могуць істотна абмежаваць правы ЛГБТК+ людзей. У прыватнасці, артыкул 37.1 быў дапоўнены палажэннем, якое забараняе прапаганду гомасексуальных адносін, змены полу, педафіліі і бяздзетнасці, кваліфікуючы такую інфармацыю як шкодную для здароўя і развіцця дзяцей. Гэтыя папраўкі азначаюць, што распаўсюджванне інфармацыі, якая тычыцца ЛГБТК+, будзе падвяргацца жорсткім абмежаванням. Усе матэрыялы, звязаныя з гэтымі пытаннямі, павінны быць пазначаны ўзроставай катэгорыяй, што фактычна абмяжоўвае доступ да важнай інфармацыі для падлеткаў і моладзі. І гэтыя змены ствараюць дадатковыя перашкоды для прасоўвання правоў і свабодаў ЛГБТК+ супольнасці ў Беларусі і ўзмацняюць ціск на актывістак і актывістаў і да праваабаронцаў і праваабарончых. Літаральна праз месяц гэта можа мець адміністрацыйную адказнасць. Праваабаронцы называюць гэта гомафобіяй пад выглядам маралі. Бо цяпер мяжа паміж асветай і злачынствам цалкам размытая, і вызначае яе не суд, а ідэалогія. Арганізацыі Human Rights Watch і ELJ Europe у сваіх аглядах за 2024-2025 гады адзначаюць, Беларусь выкарыстоўвае законы пра мараль і экстрэмізм як механізм цэнзуры і запалохвання ЛГБТК+ асобаў. А для звычайных грамадзян і грамадзянак гэта азначае толькі адно. Нават слова «каханне» можа стаць палітычным.